26 чэрвеня сканчаецца ультыматум Зеленскага. Беларусь можа быць уцягнутая ў вайну. Што збіраюцца рабіць улады дзеля бяспекі беларусаў? Падрабязней у навінах з будучыні. З вами Вольга Старасціна. Втроем это коллективный президент. Сын Віктор, а хто яшчэ двое, каму Лукашенко даверыў заняцца самым важным у Беларусі? Три генерала не при чем. Качанова не спраўляецца? Это что за бардак в стране? Наталью Ивановну заменяя Наталья Владимировна. Она может дать команду любому. Не праца, а мара. Некоторые вообще ни хрена там не делают. Распавядзём пра самыя даходныя месцы і як туды трапіць. Все-таки деньги там немалые. Вайна грукае ў нашай дзверы. Масква размяшчае ў Беларусі ядравую зброю і тэхніку, якая дапамагае Расіі біць па ўкраіне. Кіеў патрабуе спыніць гэта. Беларусь паміж двума агнямі. Над беларускімі дамамі лятаюць баявыя дроны, аўтобус з дзецьмі абстралялі. У такой сітуацыі Лукашенко, вядома ж, не сядзіць склаўшы рукі. Ён развязвае галоўную праблему ў нашай краіне. А гэта хакей. Приоритет – надо развивать белорусский хоккей. Бестурботная і бесклапотная Беларусь. Усё наладжана, усе пытанні вырашаны. Акрамя аднаго, менавіта цяпер у самы гарачы час трэба зімовым відам спорту заняцца. Уже и президента начинают критиковать за то, что я больше внимания уделяю хоккею. Гэта адзінае, за што можна крытыкаваць Лукашэнку. Ва ўсім іншым ён бездакорны. Чаго не скажаш пра іншых, яны ва ўсім вінаватыя. Тренерский состав не подготовили команду как следует, чтобы до последней минуты потерпеть и одержать победу. Вінаваты і самі хакеісты. Играли безвольно, говорю вам, танцульки устраивали в то время, когда играть надо было. Так зачем нам такие спортсмены и хоккеисты? А яшчэ ў правале хакея вінаватыя сілавікі. Міністр унутраных справаў Кубракоў, камандуючы ўнутранымі войскамі Карпянкоў і былы камандзір сталічнага АМАПу Балаба. Три генерала не при чем. І яшчэ адна тройка вінаватая. Наталья Владимировна, вы руководитель НОК и министр. Втроем это коллективный президент, кто мешал собираться и принимать решения. Спартовыя чыноўнікі зразумела, а якія рашэнні ў хакеі мае прымаць віцэ-прэм'ер Пяткевіч. Она в хоккей играть не будет и не умеет, и не надо. Она может дать команду любому. Мы думалі, што хакей гэта спорт. Насамрэч, Это главный идеологический проект. Кому, как Наталья Владимировна, это не понимать. калі вы набываеце квіток на матч Дынамо Менск, то ведаеце, што рублём падтрымліваеце працу ідэолагаў на коньках. Команда стала главным идеологическим проектом. Особенно в Минске, где все умные, продвинутые. Грошы за квіткі, натуральна, кропля ў моры. У нас аж половину команды импортные. В хоккее российском 5 человек ограничения на легионеров, а у нас аж 14, если точно, человек. Замест таго, каб вам заробак павысіць, ды з вашых падаткаў імпартным хакеістам за сезон заплацілі больш за 5 мільёнаў долараў. Гэта тыя, каго вы бачыце, а у вас ёсць яшчэ сотні нябачных утрыманцаў. 200 человек привлекалось в течение сезона. И штатных сколько? 65? Там люди, которые старше меня по возрасту, они там у вас пристроены на работу. Что некоторые вообще, как он тебе вчера сказал, ни хрена там не делают. Нічога не рабіць, а заробак атрымліваць. Вам такое нельга. А сябрам да сваякам хакеістаў можна. Нават пакарання не будзе. Вопрос не в том, чтобы кого-то наказать, посадить, спросить. И ваша задача, Наталья Владимировна, извините за тавтологию, организацию. Вот это организуйте, систему выстроите и пусть работают. Сістэма даўно пабудаваная, і яе трэба мяняць, каб штоколік у нашай краіне пачало эфектыўна працаваць. А пакуль у беларускай сістэме без каманды з самага верху нават шайбе варухнуцца нельга. Думать буду я, а вы будете делать. Спадарства, а як вы думаеце, каму саступіць Лукашенко, Зеленскаму ці Пуціну? І што будзеце рабіць, калі Беларусь усё ж уцягнецца ў вайсковы канфлікт? Пішыце нам у каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайв. І калі ласка, пастаўце яшчэ лайк, каб больш людзей пабачыла праграму. А цяпер давайце разбірацца, які ён калектыўны прэзідэнт. Каму Александр Рыгорович гатовы аддаць драбінку ўлады.
І ён заўсёды лічыў, што жанчына яму не канкурэнт, таму зноў зняў жалезную ледзі. Яна ненавідзіць усё беларускае, узмацняе рускі мір у нашай краіне. Ёй не шкада беларусаў, і яна з задавальненнем паслала б нас паміраць за матухну Расею. У Маскве гэта ацанілі і далі ёй ордэн. А што Лукашенко на гэта? Первым заместителем руководителя администрации президента назначается Петкевич Наталья Владимировна. Аплодисментов не будет. Жанчына, у якой ёсць усё. 2 дамы ў Драздах, кватэры ў цэнтры сталіцы і нават уласны соляры на праспекце Пераможцаў. В моей жизни много материальных вещей, приводящих в эмоциональный подъем. Одна из них – Mercedes Геландваген. Когда вижу эту машину, меня пробирает дрожь. Это не мечта, это эмоция. З 18-го года яна ездзіла на вялікіх аўтах па Нью-Йорку, але ў 24-м годзе вярнулася ў Беларусь. Я люблю экстремальные ситуации. Мне иногда кажется, что у меня как-то вся жизнь построена на том, что я создаю себе проблемы, а потом их преодолеваю. Звонку жыццё Наталі Пяткевіч выглядае беспраблемным. Сям'я ейнага бацькі Уладзіміра Краўчынкі з Новасібірскай вобласці, але кар'еру ён зрабіў у Беларусі. Стаўся заслужаным доктарам, дэпутатам Мінскага гарсавету, асвоiваў гранты АДААН. Ці не пад уплывам таты расейцаў Наталі сфармавалася грэблівае стаўленне да беларушчыны. Петкевич Наталья Владимировна, удостоверится орденом Святого Славы Церкви, равноапостольной княгини Ольги, второй степени. Цудоўнае валоданне рускім языком і юрыдычная адукацыя прывялі яе ў адміністрацыю Лукашэнкі. Присаживайтесь. У 2001 годзе яна сталася ягонай прэс-сакратаркай, а праз 3 гады намесніцаю кіраўніка ягонай адміністрацыі. Я не боюсь честно об этом признать. Я действительно искренний сторонник отмены льгот. Сегодня удача обязательно будет сопутствовать вам. І ў прыватным жыцці Наталья выцягнула шчаслівы білецік, дакладней 3. Спачатку выйшла замуж за галоўнага латарэйніка Беларусі Уладзіслава Пяткевіча, які ўзначальваў суперлато. Пасля за Александра Мартыненку, вядоўцу на БТ. І ўрэшце за дыпламата Валянціна Рыбакова, з якім з'ехала жыць у ЗША. Але роўна 2 гады таму Лукашенко вярнуў Пяткевіч з Нью-Йорку. Демократии хлебнули в Соединенных Штатах Америки. Пора возвращаться домой. Год таму ён прызначыў яе намесніцай прэм'ер-міністра. Цяпер Наталья Пяткевіч выгульвае свае модныя турбачкі, касцюмчыкі не на нью-йоркскіх прыёмах, а ў беларускіх лякарнях, вучэльнях, калгасах і на суботніках. Наша страна – это только то, что мы можем сделать своими руками. Але апошнім часам Лукашенко пачаў яе біць па руках. Відаць, адчувае, што Пяткевіч не хоча быць калектыўным прэзідэнтам, а хоча самастойна і вырашаць, і кіраваць. Зная вашу требовательность, ваш принципиальный подход, ваши знания, вы знаете все. Присаживайтесь. Ці любяць беларусы навінкі? У Віцебску з'явіліся інтэлектуальныя слупкі пры пераходзе, якія колерам і гукам папярэджваюць мінакоў. Переход запрещен. Переход разрешен. Такое новаўвядзенне спадабалася не ўсім. Маўляў, няма куды грошы дзяваць. У сталіцы не захапіліся квадратнымі светлафорамі з чалавечкамі, якія танчаць. Інавацыйная разметка ў Заслаўе падалася занадта складанай, а лазернае апавяшчэнне на трасе М1 не спадабалася колеравай гаммай. Что, слушаем? Мелодыю на дарозе адны крытыкуюць, іншыя захапляюцца. Але ёсць нешта інавацыйнае, што беларусы заўсёды добра ўспрымаюць. Гэта робаты. Мы попали в будущее. Обалдеть! Это у нас в Кобрине. А гэта ў Менску. Рыхтуйцеся, спадарства. Неўзабаве чалавекападобных сярод нас стане болей. Лукашенко падпісаў указ пра стымуляванне рабатызацыі. Улічваючы мінулы досвед, можна прадказаць, што робаты для прадпрыемстваў і андроіды ў нас не народзяцца, а прыедуць з Кітаю. Таму давайце ўжо цяпер зірнем, як там гуманоідныя робаты і людзі існуюць разам.
Кажуць, лепш не садзіць у одну лодку двух капітанаў. У Кітаі ў одну лодку селі чалавек і робот. Андроіды ўпершыню прынялі ўдзел у традыцыйных гонках на драконавых лодках. Падчас заплыву людзі перасталі грэсці і перадалі ўсю працу машынам. І лодка паплыла далей, павольна, але ўпэўнена. Роботы таксама ўдзельнічалі і ў іншых святочных рытуалах. Білі ў барабаны, паказвалі спектакль, таўклі клейкі рыс і нават спрабавалі рабіць традыцыйныя стравы. Цяпер рэдкае відовішча адбываецца без роботаў. Яны ўдасканальваюць свае танцы. А некаторыя з іх ужо танчаць як Майкл Джексон. У кітайскім Ханчжоу роботы вырашылі стварыць свой музычны гурт і зладзіць вулічны канцэрт. Рабілі яны гэта за ганарар ці дзеля задавальнення, не паведамляецца. Але бачна, што турысты і мясцовыя жыхары з цікавасцю назіралі за незвычайным выступам. Усё больш сярод кітайцаў становіцца аматараў андроіднага боксу. А дзеці ахвотна гуляюць з роботамі ў футбол. У грамадскім жа харчаванні ўжо ніяк без роботаў. Пакуль яшчэ павольна, але прынамсі спакойна, без раздражнення. Яны ўсё зробяць і пададуць. А як бы вы адрэагавалі на такога робота-даішніка? У горадзе Ханчжоу ён дапамагаў ля пункта правядзення ўступных экзаменаў у ВНУ. Робот не толькі сачыў за рухам транспарту, але і прасіў кіроўцаў не сігналіць каля экзаменацыйных аўдыторый, а яшчэ маральна падтрымліваў абітурыентаў. Праз гучны гаварыцель ён зычыў школьнікам поспехаў і казаў, што ўсё можа змяніцца на іхную карысць. Мне здаецца, што ўласна такія роботы-даішнікі вельмі патрэбныя нам у Беларусі. Вы здзівіцеся таму, што будзем адзначаць заўтра. Сусветны дзень холаду. Дата абраная ў гонар дня народзінаў брытанскага навукоўца Уільяма Томпсона. Ён сфармуляваў законы тэрмадынамікі, на якіх грунтуецца ўсё сучаснае халадзільнае абсталяванне. Яно забяспечвае захоўванне не толькі харчоў і лекаў, але і падтрымлівае лічбавую эканоміку. Праз бесперапыннае ахалоджванне сервераў. Без гэтага не працаваў бы інтэрнэт. З вамі была Вольга Старасціна. Спадзяюся, да сустрэчы ў мірнай будучыні.